Варта прызнаць, што беларуская апазіцыя цяпер моцна раздробленая. Я шкадую, што сёння я не пачуў выступу Святланы Ціхановскай. Мы нічога не можам зрабіць для беларусаў унутры краіны. Мы абяцаем празрыстасць і справаздачную працу. Усё гэта цытаты. Цытаты з прамоваў выступоўцаў на вялікай палітычнай канферэнцыі па выбарах у каардынацыйную раду. Гучалі прамовы лідараў і была дыскусія, што прапануюць сталыя і пачынаючыя палітыкі беларусам, да чаго заклікаюць і што абяцаюць. Галоўнае ж пытанне, ці гэта ўвогуле цікава вам, выбарцам. Бо ўжо з 25 па 27 траўня пройдуць, уласна, самыя выбары ў каардынацыйную раду. Вітаю гаспадарства, гэта тыдзень з Сергеем Падсасонным на канферэнцыю ў Варшаве. Мы яшчэ перанясемся ў нашым выданні. А што яшчэ ў нас? Пытанні, ці гэтыя выбары бяспечныя для беларусаў, забяспечваюць роўнасць удзелу для ўсіх, а сістэма іх правядзення надзейная. Прадстаўнікі выбарчай камісіі ўжо тут і будуць у студыі. Кіберпартызаны паглядзяць, наколькі бяспечнае гэтае прыкладанне. На дадзены момант яны кажуць, што немагчыма поўнасцю бяспечна спампаваць і потым выдаліць прыкладанне, калі пампуеш на iOS-сістэмы з App Store. І хутчэй за ўсё тое ж самае можна сказаць і пра Android-сістэмы. Таму кіберпартызаны вельмі раюць, каб зрабілі веб-версію. А таксама, што прапануюць прадстаўнікі выбарчых спісаў, зазірнем у іх праграмы, ды з экспертамі ацэнім хаду выбарчай кампаніі. Пэўныя актары проста неахайна падышлі да складання праграм, так бы мовіць, на калені ўсё гэта пісалася, некалькі пунктаў з памылкамі, і гэта непавага да выбаршчыкаў. І распавядзём пра саўдзел рэжыму Лукашэнкі ў вайне ва ўкраіне, праз дапамогу расійскім акупантам у галіне ўзбраенняў. Расследаванне ініцыятывы «Белпол» падае доказы вины. Главный вывод, который мы делаем на основании тех документов, которые мы показали, и того массива документов, которые остались за кадром, это то, что на середину лета 2024 года армия России готовит полномасштабное наступление на всех участках фронта в Украине. Гучалі палітычныя меркаванні, заклікі і прапановы. У Варшаве вялікая палітычная канферэнцыя па выбарах у каардынацыйную раду. Лідары ўсіх 12 спісаў выступілі з прамовамі. Выбарчая камісія пазнаёміла з гатовасцю да правядзення выбараў. Прыехалі і міжнародныя назіральнікі, а таксама журналісты. Сярод іх і мой калега Ігар Кулей, які працаваў на месцы цягам дня. І яму слова. Беларускія дэмакратычныя сілы выходзяць на фінішную выбарчую прамую. Да дня галасавання на выбарах у каардынацыйную раду трэцяга склікання застаецца 5 дзён. Прадстаўнікі ўсіх 12 спісаў, якія прымаюць удзел у гэтай палітычнай кампаніі, маюць перадапошнюю магчымасць сабрацца разам і прамовіць з адной сцэны. Назву для падзеі, што распачалася раніцай у Варшаве, абралі простую. Великая политическая конференция 2024. Это такая возможность собраться всем вместе, и избиратели в том числе, посмотреть на тех, кто избирается. Списки презентуют себя, у них есть стенды, идет прямая трансляция. То есть, по сути, это вот большая такая презентация всех, кто идет, что такое КС, много новой информации, много свежих лиц, повышаем активность. Узровень арганізацыі канферэнцыі вельмі высокі, што не заўсёды можна сказаць пра падзеі, арганізаваныя дэмакратычнымі сіламі. І гэта не дакор, а канстатацыя факту. Беларусь пасля пачатку поўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны не ў прыярытэце тых, хто аказвае падтрымку падобным ініцыятывам. А таму знайсці фінансаванне на такія вялікія імпрэзы не так і проста. На канферэнцыю завітала каля 150 удзельнікаў, і спачатку яны маглі пачуць 5-хвілінныя выступы прадстаўніка кожнага выбарчага спісу, паслухаць праграмы, з якімі яны ідуць на выбары, а ў другой частцы канферэнцыі маглі задаць палітыкам пытанні. Трансляцыя імпрэзы вялася на YouTube-канале каардынацыйнай рады і рэтранслявалася партнёрамі. Таму паглядзець яе можна было і знутры Беларусі.
З незвычайных момантаў на канферэнцыі працавалі прадстаўнікі групы міжнародных назіральнікаў з прымяненнем стандартаў АБСЕ. З адным з іх, дэпутатам французскага парламенту, нам удалося паразмаўляць. To nie są normalne wybory, bo to jest zagraniczne, to jest na uchodźcy. Гэта незвычайныя выбары, бо іх ладзяць за мяжою уцікачы. Даводзіцца адаптаваць працэдуры, але мы здолелі гэта зрабіць. Нас тут 7, займаемся спецыялізацыяй, выбарчым кантэкстам, справаздачамі, электронным галасаваннем. Гэтак і мяне выбіралі ва Францыі, маіх калегаў, то бок мы маем досвед. Ладзім назіранне да 15 чэрвеня. Гэта будзе нейтральнае, неперадузятае афіцыйнае назіранне, і выбарчая камісія атрымае нашу справаздачу. Дарэчы, раней я казаў, што сённяшняя канферэнцыя – гэта перадапошняя магчымасць для кандыдатаў сабрацца і выступіць разам на адной сцэне. А вось апошняя такая магчымасць у іх будзе за дзень да пачатку галасавання. У пятніцу, 24 траўня, а 21 гадзіне Белсат ладзіць вялікі выбарчы вечар у наўпроставым эфіры. Не прапусціце. Ігар Кулей, спецыяльна для праграмы «Тыдзень». Спадарства ўжо цяпер, як і абяцаў у студыі сябры выбарчай камісіі каардынацыйнай рады Ярослаў Бекіш, Алена Прыходзька. Вітаю вас. Прывітанне, Сергей. Спадарства, самае галоўнае пытанне. 5 дзён да выбараў. Усё прыгатавана? Усё на апошні гузік? Хто пачне? Наколькі мы ведаем так. Так, самае асноўнае, што тычыцца тэхнічнага боку, канешне, так, гатова, але мы дагэтуль усё роўна працягваем праводзіць так званыя краш-тэсты і удакладняць, і атрымліваем зваротную сувязь ад тых, хто тэстуе тэхнічны бок, саму прыладу, праз якую будзе адбывацца галасаванне. У нас ёсць яшчэ невялічкія такія недарэчнасці з арганізаваннем афлайн кропак, але так, збольшага ўсё гатова. Так. І таксама ўзнікае тут пытанне, ці ўсе жадаючыя, хто хоча прагаласаваць, зможа гэта зрабіць? На жаль, не ўсе жадаючыя змогуць гэта зрабіць. Мы, праўда, не ведаем, колькі жадаючых, у нас няма такіх дадзенаў. Мы ведаем, што тыя жадаючыя, у якіх на руках няма беларускіх пашпартоў, нават пратэрмінаваных, на жаль, не змогуць гэта зрабіць, бо тэхнічна тыя прылады, якія прапануюцца для правядзення выбараў, працуюць толькі з пашпартамі. Бо я читаю у положении об выборах у Координационную раду пункты 2.1.2.2. Право голосовать на выборах у Координационную раду маюць грамадзяне Беларусі, якія дасягнулі 18 гадоў на дзень пачатку галасавання. І 2.2 удзел у галасаванні прадугледжвае праходжанне працэдуры верыфікацыі асобы. Я так разумею, што тыя, хто не зможа прайсці гэтую верыфікацыю, у дадзеным выпадку не мае дакументу пра гэтых асобаў ідзе. На жаль, так. Але ж таксама, што з тымі, хто часова не мае пашпарту, таксама яны не змогуць усё ж такі прагаласаваць, бо гэта найбольш пакрыўджаныя беларусы рэжымам. Вы справедливая заўвага, Сергей, і мы яе прызнаем, што такая праблема існуе, але, на жаль, у нас няма інструментаў, каб вырашыць гэтую праблему і даць гэтым людзям магчымасць прагаласаваць, таму што у нас няма магчымасцяў менавіта адпаведна вышэйазначаных вамі пунктаў спраўдзіць асобы гэтых людзей. Прычым спраўдзіць гэта настолькі якасна тэхнічна, каб мы маглі насамрэч сказаць, што гэта сапраўдныя грамадзяне Рэспублікі Беларусь, што яны сапраўды даюць голас вось за гэты менавіта спіс. Разумееце, тэхнічна арганізаваць гэтую верыфікацыю і падачу іх голаса мы арганізаваць не можам. Таму, на жаль, так. У гэтай сітуацыі, спадар Ярослаў, дэмакратыя, якую мы будуем, хіба не можа выключаць ніводнай асобы, нават калі гэта адзін чалавек. То, што мы будуем. Так, прабачце, пытанне у чым? Што мы будуем, калі гэта дэмакратыя, якая выключае людзей з выбараў? Мы робім максімальна магчымае ў тых абставінах, у якіх мы ёсць. У нас не ідэальныя абставіны. Мы праводзім гэтыя выбары ва ўмовах палявання на ўдзельнікаў. І ў Беларусі, і ў дыяспары, і ціск на чальцоў выбарчай камісіі ёсць. І мы не можам, на жаль, зрабіць ідэальна, мы робім максімальна магчыма. І там ужо пісалі пра тое, што ў мяне зараз таксама тэрмінова няма пашпарта. Я збіраюся заўтра яго здабыць. Я ведаю, што не ва ўсіх краінах гэта магчыма. На жаль, мы проста не можам нічога з гэтым зрабіць. У нас ёсць толькі тыя інструменты, што ёсць.
Чаму нельга было зрабіць выбары на базе тых жа народных амбасадаў? Я сёння зайшоў і адмыслова палічыў. 24 краіны свету маюць такія амбасады. Тэхнічна як, Сергей? Як тэхнічна. Са скрынямі, з выбарчымі камісіямі, з назіральнікамі. Гэта патрабуе велічэзных выдаткаў і рэсурсу. Але амбасады існуюць. Якія могуць быць выдаткі? Але з боку амбасадаў, напрыклад, і не было такіх прапаноў, то бок, разумееце, хтосьці, умоўна кажучы, амбасада, кожная амбасада павінна ўзяць на сябе адказнасць і адпаведна ўсіх аднолькавых стандартах правесці гэтыя выбары, верыфікаваць гэтых людзей, несці адказнасць за гэтую верыфікацыю, несці адказнасць за падлік галасоў, таксама нейкім чынам тэхнічна гэта зрабіць, альбо уручную іх там падлічваць, альбо праз якіясьці прылады, разумееце. У Координаційнай рады, яка арганізоўвала гэтыя выбары, была вось такая магчымасць і такая прапанова. То бок гэты варыянт не разглядаўся. Можна я скажу? Давайте просто згадаем, што было. Ад пачатку выбары былі прызначаныя на люты. Ну, згодна з тым, як яны павінны былі быць Все правильно. З розных прычын гэта не змаглі арганізаваць, бо Координаційная рада не змагла дамовіцца з іншымі стейкхолдерамі аб працэдурах. Вось толькі ў сакавіку аб гэтых працэдурах напрыканцы сакавіка дамовіліся, тэрмінова склалі пад гэтыя працэдуры выбарчую камісію, і Координаційная рада сказала, вось палажэнне ад выбарчай камісіі, знайшлося 6 валанцёраў на гэтую камісію, і мы, як валанцёры, чальцы выбарчай камісіі, працуем згодна з тымі тэхнічнымі магчымасцямі і палажэннем, якое до нас дайшло. У нас няма мандату прыцягваць іншыя тэхналогіі, у нас няма мандату прыцягваць іншых стейкхолдераў і арганізатараў выбараў. Амбасады не ўваходзяць у склад выбарчай камісіі. Вы супадзіце, спадару Яраслаў, з тых магчымасцяў, якія самі сабе стварылі, бо вы, нагадаю, нашым гледачам таксама былі у той самай Координаційнай радзе, якая гэтыя дакументы ўсе прымала. Да, і мы разглядалі вельмі шмат розных варыянтаў, але спыніліся ў выніку на гэтым. І можна яшчэ дадам, што тычыцца, чаму, адзін з варыянтаў, чаму не звярталіся вось па менавіта такі варыянт, як вы прапанавалі праз народныя амбасады. Усё роўна, перш за ўсё, галоўным прыярытэтам мы ставілі бяспеку людзей, якія будуць галасаваць, улічваючы тое, што мы хочам даць магчымасць прагаласаваць беларусам унутры Беларусі. Так бы мы дыскрымінавалі бы, калі бы гэта была галасаванне праз народныя амбасады, мы б дыскрымінавалі беларусаў унутры Беларусі. І тады б гэта былі выбары, выключна выбары в экзіле. Бо іншым беларусам, альбо беларусам там, дзе няма народных амбасадаў у тых краінах, альбо ў мястэчках, мы бы таксама стваралі пэўныя прапоны гэта зрабіць. Скажыце, ці нейкія сродкі ўвогуле выдзяляліся на правядзенне гэтых выбараў? Давайте падзелім сродкі на правядзенне выбараў і сродкі на працу камісіі. Я кажу пра працэдуру, каб арганізаваць гэты працэс. Каб арганізаваць гэты працэс, Координаційная рада, наколькі нам вядома, атрымала адносна невялікую падтрымку ад міжнароднай супольнасці менавіта на правядзенне мабілізацыйнай кампаніі, у тым ліку сённяшняй канферэнцыі. Пры гэтым выбарчая камісія ніякага бюджэта не мае, і у нас няма на дадзены момант ніводнага еўра, даляра, злотага на працу выбарчай камісіі. Спадарства, у такой сітуацыі, калі не хапае сродкаў, калі відавочна не хапае людзей, калі не ўсе змогуць прагаласаваць, чаму трэба рабіць гэтыя выбары так хутка? Магчыма, калі гэтыя тэрміны і так ужо прайшлі, меліся выбары быць у лютым, адбываюцца у траўні. Магчыма, трэба было яшчэ адкласці гэты тэрмін на восень, як прапановваў, напрыклад, Франак Вячорка. Была такая прапанова, але мы, наколькі я ведаю, ніхто не ўбачыў, а з чаго і адкуль гэтыя сродкі з'явяцца. Франак Вячорка прапанаваў перанесці выбары, а ці былі ад яго агучаны прапановы, адкуль возьмуцца гэтыя сродкі, і хто возьмецца за арганізацыю і за адказнасць за гэтыя сродкі. Агучыць можна любую прапанову і перанесці тэрміны таксама. Але тут таксама мы сутыкаемся яшчэ з
пытаннем, а тады гэтая каардынацыйная рада дадзенага склікання зноў пралангіруецца, зноў мы ўступаем у той канфлікт, хто вы такія, што вы тут робіце, вам ужо час разыходзіцца. Праз паўгады мы падыходзім да таго, што зноў няма грошаў. Вы працавалі як выбарчая камісія 2,5 месяцы над арганізацыяй гэтых выбараў. Это вельмі сціслыя тэрміны. Мне вядома, што быў зварот да The International Foundation for Electoral Systems, EFS, Так. якая давала рэкамендацыю, што на правядзенне выбараў патрэбна 6 месяцаў. Ці так было і чаму вы не прыслухаліся да гэтага тады? Я памятаю яшчэ, калі я была чальцом каардынацыйнай рады, то першыя кансультацыі з ФС адбываліся яшчэ паўгады таму. І гэта калі улічваць гэтыя кансультацыі з ФСам у тым ліку, то гэта таксама быў арганізацыйны працэс. Але, як сказаў Яраслаў, ён быў зацягнуты не пазалежаць, не толькі па прычынах ад каардынацыйнай рады. Можна я яшчэ дадам? Па-першае, рэкамендацыі мы атрымалі шмат, не толькі ад ФС. Вы іх слухаеце? Мы іх слухаем, мы іх разглядаем, мы робім тое, што можам. Мы абавязаныя рабіць згодна з тымі абавязкамі дабрачыннымі, які мы на сябе ўзялі. Франак Вечорка – гэта адзін з галасоў, які нешта рэкамендаваў. Гэтыя выбары і Я фарматы... тут на ФС больш бы спасылаўся. Франак, сапраўды, гэта адзін з галасоў. У нас галасоў. ёсць такія ФСы адзін з галасоў. А яшчэ мы слухаем рэкамендацыі Адна з Александра галоўных Шмыка. арганізацыяў на свеце, якая дае рэкамендацыі па выбарах гаспадарства. Так. І яны гавораць пра 6 месяцаў. Вы робіце ноу-хау за 2,5. Нет, мы робім ноу-хау з кастрычніка мінулага года, калі было прынята рашэнне правядзення выбараў у лютым. І я палічыў адлік, пачынаў адлік менавіта з кастрычніка. Просто мы не змаглі зрабіць. Хто вас кансультаваў у працэдурах? ФС у тым ліку. ФС у У тым нас нават калі была створана выбарчая камісія, то у нас была кансультацыя з ФС, і яны нам пакінулі свае кантакты, і мы дагэтуль з імі кансультуемся, але ўжо больш па такіх пытаннях, як там, напрыклад, дыпламацыя зносін, там дзесьці нейкія кантакты. Яны вадзілі трэнінг, Айрай дасылаў нам свае матэрыялы, якія яны лічаць. Важна было б улічваць там пры арганізацыі выбараў. Нас было шмат кансультантаў. І вось чаго не хапала, так гэта часу. Сёння я читаю на акрэдытацыях на канферэнцыю, якая адбылася ў Варшаве. Гэта першыя выбары, на якіх вашыя галасы падлічаць. Такая гучыць дэкларацыя. А што з магчымасцю маніпуляцыяў, калі ў Беларусі з рэальнымі пашпартамі, якія можна стварыць, раздаць, нагоняць БРСМ альбо рэсурс Беларусі, вы разглядаеце такую магчымасць? Іх галасы таксама будзеце лічыць? Так. А яны ёсць грамадзяне Беларусі? Мы падлічым усе галасы ўсіх грамадзян Беларусі, якія мы зможам прыняць згодна з тымі тэхнічнымі сродкамі, якія ў нас ёсць. Толькі вы лічыце гэта выбарамі ці ўсё ж такі спецаперацыяй КДБ? А ў чым тады сэнс гэтай спецаперацыі? Мы разглядалі, мы разумеем, таму што гэта адна з Каб асноўных перамаглі такіх... тыя, у каго яны бачаць сваімі магчымымі кандыдатамі. Такім чынам, Сергей, дыскрэдытацыя таксама. Так, такім чынам самой мы працэдуры закладаем... выбараў. Глядзіце, такім чынам мы закладаем першае, недавер да выбарчых спісаў. То бок мы, па сутнасці, дэкларуем, што хтосьці з выбарчых суб'ектаў з'яўляецца стаўленікамі КДБ. Гэта першае. Ці хтосьці з тых, хто гэтую канспіралагічную тэорыю прадвігае, калі я запытвала іх, назавіце, калі ласка, імёны. А вы не лічыце гэта фальсіфікацыямі? А ў чым сэнс фальсіфікацыі? Гэта не фальсіфікацыя, гэта можа быць там маніпуляцыя. Спроба маніпуляцыі, дыскрэдытацыі. Давайте падзяляць фальсіфікацыі і маніпуляцыі. Маніпуляцыі гэта адно, і мы гэта прадумаем. Называецца гэта маніпуляцыяй, добра, але гэта можа мець уплыў на вынікі. Ну, глядзіце, гэтыя людзі праходзяць у каардынацыйную раду, каб што? Каб потым умоўны маёр КДБ кімсьці кіраваў? Ну, гэта ж немагчыма. Але потым яны выцягнуць на БТ гэтыя пашпарты, пакажуць, як адбываліся гэтыя выбары, і гэта цалкам дыскваліфікуе вашу працу. Я зараз не зразумеў, якія пашпарты яны выцягнуць?
тых, кого яны нахоняць, которые там. яны раздалі сваім БРСМаўцам ці там То бок яны дэкларуюць тое, што яны зрабілі яўку на дэмакратычных выбарах. І яшчэ такі момант, Сергей. Кожны са спісаў зараз прызнаны экстрэмісцкім фармаваннем. То есть гэта спецаперацыя КДБ, якая умоўна возьме там, 1000, там, сколькі заўгодна чалавек, і афіцыйна... Асмешыць працэдуру выбараў. Чаму? Яна афіцыйна прымусіць гэтых людзей пайсці галасаваць за экстрэмісцкія фармаванні? Я зразумеў. Галоўнае пытанне. Логіка. Выбары бяспечныя для беларусаў? Для тых, хто будзе галасаваць? Так. Вы маеце на ўвазе, ці можна нейкім чынам Бяспека адсочыць? гэта не трапяць за краты тыя людзі, которые возьмуць удзел. Мы лічым, што гэтыя выбары бяспечныя пры ўмове, што людзі, якія скарыстаюцца гэтай прыладай, адпаведным чынам гэтую прыладу выдаляць са сваіх тэлефонаў і адпаведным чынам выдаляць следы з Apple Store і Google Market. Калі яны гэта зробяць, проста выдаляць з гісторыі спамовак, тады гэта будзе бяспечна. Вось гэта гэта можа важна. быць складана, але гэта трэба зрабіць. Гэта 4 крокі. Гаспадарства, хацеў бы я яшчэ паказаць вам адзін сюжэт, бо прадстаўнічая рада дэмакратычных сілаў патрэбная, тут няма сумневаў, але ці зможам яе легітымна абраць? Вось пытанне. Галасаванне будуць праводзіць не па выбарчых спісах і не ў народных амбасадах, як мы пачулі. Ахвочыя будуць галасаваць дыстанцыйна праз прыкладанне Беларусь ID. Электронны бюлетэнь даступны пасля ананімнай верыфікацыі асобы і стварэння лічбавага пашпарту. На просьбу распрацоўнікаў платформы мы выпрабавалі яе ў тэставым рэжыме. І давайце, спадарства, разам пабачым, што атрымалася. Юлія Цяльпук. Стваральнікі платформы «Голас» і «Новая Беларусь» зрабілі і ўжо тэстуюць мабільную праграму «Беларусь ID», праз якую можна прагаласаваць. Але найперш трэба будзе пацвердзіць, што вы гэта вы. Таму апроч смартфона з доступам да інтэрнэту і VPN-у, калі вы ў Беларусі, спатрэбіцца пашпарт. Дзейны ці пратэрмінаваны для тых, хто не можа атрымаць новага. Іншыя дакументы не прымаюцца, і гэта абмяжоўвае правы людзей, у якіх няма пашпарта, бо яны бяжалі ад ціску рэжыма, альбо людзей, якія так падаліся на бежанства і не заўжды могуць атрымаць свой пашпарт. З гэтай прычыны не прагаласуе частка беларусаў у замежжы. А наколькі актыўна будуць галасаваць тыя, хто можа і хоча, залежыць ад некалькіх фактараў. Праграма мае быць зразумелай, карыстальнікі упэўненымі, што галасуюць ананімна і іхныя звесткі ніхто не збірае. Галоўнае для беларусаў, якія жывуць у краіне, каб на смартфоне не засталося слядоў праграмы пасля яе выдалення. Перш чым праграма трапіць у агульны доступ, яе правяраюць беларускія кіберпартызаны. Часу на паўнавартасны аўдыт ім не пакінулі. Але бегла абавязкова кіберпартызаны паглядзець, наколькі бяспечнае гэтае прыкладанне. На дадзены момант яны кажуць, што немагчыма поўнасцю бяспечна спампаваць і потым выдаліць прыкладанне, калі пампуеш на iOS-сістэмы з App Store. І хутчэй за ўсё тое ж самае можна сказаць і пра Android-сістэмы. Таму кіберпартызаны вельмі раюць, каб зрабілі веб-версію. Кандыдаты ў каардынацыйную раду і журналісты атрымалі магчымасць прагаласаваць у тэставым рэжыме. Спрабуем і мы камандай тыдня. Першы варыянт – заінсталяваць праграму ProofSpace ID амерыканскай кампаніі Zaka Group. У гэтым выпадку аўтарызуемся і праходзім верыфікацыю ProofSpace, падчас якой ствараем лічбавую версію пашпарта. Пасля гэтага вяртаемся на крок аўтарызацыі галасавання ў праграме Беларусь ID. Прагаласаваць удалося. Другі варыянт – спампаваць мабільную праграму ад Новай Беларусі. Робім гэта на іншым смартфоне і спрабуем прагаласаваць яшчэ раз тым самым пашпартам, каб праверыць, ці дазволіць сістэма галасаваць двойчы. Не дазволіла. Засталося пераканацца, што Беларусь ID якасна верыфікуе асабістыя звесткі. У праграму ўбудаваная сістэма ВРФ, шанаванай у свеце кампаніі, праз якую аўтаматычна правяраюць праўдзівасць дакументаў, між іншага такія стартапы і кампаніі, як Bolt, Starship, Visa. Такие фирмы, как Вериф, появились для того, чтобы подтвердить, с одной стороны, личность соответствующего человека, а с другой стороны, избавить крупные бизнесы от необходимости работать с серьезными персональными данными, типа паспортных данных,
биометрических данных и так далее. Такие фирмы, которые проверяют документы, убеждаются, что человек действительно существует, и, соответственно, их бизнес базируется на соответствующей репутации, что они не проверяют, как бы, так сказать, не имеют поддельных людей. Рэпутацыя в РФ узмацняе давер да Беларусь ID, але ці спраўдзіць праграма нашыя дакументы не горш, чым сябра выбарчай камісіі на участку ў беларускай школе. Праверым, ці можна падмануць прыкладанне Беларусь ID. Дзеля гэтага на згоду ўладальніцы я адсканую апошнія старонкі пашпарту, закіну гэты скан у фотошоп і змяню ў ім фота на сваё. Калі падчас верыфікацыі праграма папросіць і фота пашпарту, і маё селфі, то выявы твару супадуць, але звесткі застануцца чужыя. Беларусь ID прыняў аматарскую падробку, вырабленую пры дапамозе фотошопу, хатняга прынтару і офіснай паперы. Знішчаем падробку, выкарыстаную толькі дзеля эксперыменту. І пытаемся ў распрацоўніка, чым абумоўленая нізкая якасць верыфікацыі, якая можа стацца прычынай масавых фальсификаций. У нас сейчас тестовая версия, она скорее для того, чтобы показать процесс, поэтому, во-первых, там отключена часть проверок, а во-вторых, очень важно, что даже те проверки, которые у нас сейчас подсвечиваются как проверки с повышенным риском, мы пропускаем, потому что мы сами смотрим, какой процент у нас потенциально таких рискованных транзакций. У мэтах бяспекі выбарцаў транзакцыі ананімныя. Гэтак выглядае на дашбордзе запіс аб маіх дзеяннях. Верыф і сапраўды падсвятліў знак рызыкі, але адобрыў падроблены дакумент. На рэальных выбарах верыфікацыю настроіць на аптымальны ўзровень, кажа Павел Либер. Первый вариант — это, например, мы блокируем все транзакции, которые кажутся подозрительными. То есть очень простой вариант, не разбираясь. Второй вариант — это то, что мы отдаем это на откуп системы. Я вполне допускаю, что кто-то сможет пройти суперкачественным документом, потому что, очень важно, у всех этих систем есть все-таки коридор погрешности. Они всегда дают несколько процентов на то, что они что-то пропустят. Третий вариант — это, соответственно, подозрительные транзакции будут отдельно аудироваться для того, чтобы решить, что из этого подозрительное, а что из этого не подозрительно. Якім шляхам пойдзе верыфікацыя людзей, выбарчы камітэт Каардынацыйнай рады яшчэ не вырашыў. На дэбаты часу хапіла, а на тое, каб адкатаць нармальную сістэму, зрэшты, як будуць людзі галасаваць і заўчасна нармальна раней яе прадставіць. Вось на гэта, на жаль, часу не хапіла. Каардынацыйная рада взяла на сабе адказнасць, акурат вельмі абараняла сваю незалежнасць, ніхто ім не указваў, як выбары праводзіць. То цяперака самастойнасць, яна ж цалкам увязваецца з адказнасцю за вынік. Альтэрнатыўныя выбары патрэбныя і беларускай, і расійскай апозіцыі, але чаму апошняя іх не ініцыюе? Вот я с интересом жду, что предложит оппозиция в России, потому что давно не было альтернативных выборов. Ровно потому, что почти невозможно качественно верифицировать. Бяспека выбарнікаў у Беларусі, даступнасць волевыяўлення для кожнага ахвочага і ўрэшце магчымасць фальсіфікацыяў. Арганізатары выбараў мусілі б развязаць гэтыя праблемы цягам 6 дзён. Беларусы 3 дзесяцігоддзі жывуць без усеагульных і свабодных выбараў. Галасаванне за трэці склад Каардынацыйнай рады мелася перарваць гэтую чорную паласу. Юлія Цяльпук, Белсат. Спадарства, вось такія нашы эксперыменты. Самі бачыце, што адбылося. Ці выбары павінны адбыцца.
Ну, па-першае, мы гэта Мы гэтыя учора эксперыменты ведаем і мы іх самі таксама праводзім. эксперыментавалі. Так. Да, ну то бок гэта не толькі вы праводзілі гэты эксперымент і як сказалі у вашым рэпартажы і як адзначыў Павел Лібер, ёсць некалькі варыянтаў апрацоўкі гэтых рызыковых Павел файлаў. Лібер таксама адзначыў, што ёсць калідор пагрэшнасці. Гэта гучыць у гэтым матэрыяле. Ёсць, вы ведаеце, што калідор пагрэшнасці ёсць ва ўсіх выбарах па ўсім свеце. Ідэальнага няма нічога, няма ідэальных сістэмаў. Які ваш варыянт у гэтай сітуацыі? Глядзіце, першае, мы гэта абмяркоўвалі апошні раз учора з Павлом Ліберам, дамаўляліся аб тым, якой шырыні будзе гэты калідор пагрэшнасці. І тое, што было прадэманстравана ў рэпартажы, дарэчы, дзякую зараз, каб усе разумелі, гэта сапраўды тэст, і сапраўды ён там прапускае, і мы будзем бачыць, калі там ёсць рызыка. Праграма, значыць, будзе папраўленая. Праграма будзе настроеная. Яна не Павышаны парог. Мы робім павышаны парог недопуску. І пазбавіць некаторых галасоў. Вось, мы павінны, і учора гэтым было прысвечана наша паседжанне, знайсці баланс паміж тым, каб людзі рэальныя з рэальнымі пашпартамі маглі прагаласаваць, бо нехта там святла не будзе хапаць, у кагосьці там загнутая старонка, і тым, каб не было убросаў. Но я б сказаў, што точна такія же дакладна пытанні стаяць і там у жывой камісіі на выбарчых кропках, там, калі там прыходзіш, там жывыя людзі, там таксама можна зрабіць падробку. Але вы ж не будзеце спраўджваць гэтыя пашпарты, бо гэта сістэма не дае такой магчымасці. Сістэма можа даць такую магчымасць. Мы не хочам браць на сябе адказнасць залазіць у персанальныя дадзеныя людзей. Таму што адзін з чыннікаў, які мы дэкларавалі ў гэтых выбарах, што мы не глядзім персанальныя дадзеныя людзей, не апрацоўваем іх і не заходзім. Другі момант. Кіберпартызаны сумняюцца ў бяспецы. Бо мы сфальшавалі дакумент і прагаласавалі ў тэставай версіі. Гэтага ўсяго недастаткова. Кіберпартызаны кажуць таксама, што ў іх было мала часу на тэставанне гэтага. Ну, у іх было мала часу на тэставанне. І яны сумняюцца ў бяспецы. Я думаю, што лепшае, што мы можам у сувязі з гэтым зрабіць, гэта падняць заўтра гэтыя пытанні і у выбарчай камісіі, абмеркаваць гэта з каардынацыйнай рады. Гэта не будуць эксперыменты на беларусах у дні выбараў. Слухайце, што вы называеце эксперыментамі на беларусах? На бяспецы беларусаў. Гэта вельмі сур'ёзнае пытанне. У сённяшніх умовах у Беларусі, унутры краіны. Вам не падаецца, што мы жывем у эксперыменце па бяспецы? Але вы бярэце на сябе адказнасць за гэтыя эксперыменты, як выбарчая камісія? Калі пытанне стаіць пра тое, каб чалавек выдаліў прыладу, не пакідаючы слядоў, то тут бяспекі няма ніякай. То бок выбарчая камісія бярэ на сябе такую адказнасць, спадарую слоў. Выбарчая камісія некалькі разоў транслявала, я могу паўтарыць зараз. Але так ці не? Мы адказваем за тое, што выконваем палажэнне. Мы разумеем, што можа быць рызыка. Каб вы разумелі, ніводнага чалавека ў выбарчай камісіі няма з тэхналагічным альбо тэхнічнай адукацыяй. Мы таксама давяраем той платформе, якую нам прапануюць. Мы не можам яе праверыць, акрамя як тэсціруе самастойна. Таму мы кажам, паважаныя беларусы, ёсць то, што ёсць, прымайце рашэнне. Калі вы не давяраеце і калі вы лічыце, што гэта занадта высокая рызыка. Але гэта ўласная рызыка тых, хто прымае такое рашэнне. Я зразумеў, што можа быць падставай непрызнання выбараў? Ёсць штосьці такое? Канешне, шмат. Што гэта? Гэта могуць быць проста тэхнічныя, не ведаю, збой, там, умоўна кажучы, ўсё зламалася. Выбары не адбыліся. Альбо гэта можа быць якаясь там, можа там дос-атака, напрыклад, там велічэзная, калі таксама ўсё спынілася, альбо там дадзеныя там нейкім чынам сапсаваліся. Но гэта што тычыцца тэхнічнага боку. Ёсць яшчэ некалькі тэхнічных рызыкаў. Я не хочу іх зараз агучваць, каб не падказваць, што называецца. Вось, але яны ёсць, і мы гатовы да таго, што ў выпадку, калі штосьці пойдзе не так, мы гэта прызнаем і скажам,
скажам, што выбары не здзейсніліся, то бок мы не будзем ніякім чынам іх там падтасоўваць. Я ведаю таксама, што сачыць за працэдурай правядзення выбараў запрошаныя міжнародныя назіральнікі. Кіраўніка групы мы сустрэлі сёння на канферэнцыі ў Варшаве і запыталі пра прызнанне уласна выбараў. Давайте паслухаем. Żeby powiedzieć, co jest dobrze. Мы скажем у сваёй справаздачы, што было добра, што магло быць лепей, ці было сумленна, і гэта будзе нейкая легітымізацыя. Я ўжо ведаю, што гэта не будзе 100% прызнання, бо гэта вельмі складаныя выбары. Але вядома, што будзе больш за 50%, бо дэмакратычныя прынцыпы тут ёсць, незважаючы на ўсе складанасці. Кіраўнік групы назіральнікаў кажа, падкрэслю, я ўжо ведаю, што гэта не будзе 100% прызнання. Ну, канешне. І? Ну, гэта ўсе ведаюць. Выбары ўсё адно павінны адбыцца. А што слухайце, 100% прызнанне гэта калі ты праводзіш выбары ва ўмовах краіны з дзяржаўным рэсурсам і па ўсіх правілах і працэдурах дэмакратычнай сістэмы. Вось гэта тады вядзецца пра 100% прызнанне. Ну мы ж аддаём сябе, мы ж усведамляем, што у нас няма гэтага рэсурсу. Лідія Ярмошына не слухала назіральнікаў АБСЕ. Таксама хочаце паўтарыць гэтую кар'еру? Нет, мы не хочам паўтарыць гэтую кар'еру, і мы не працуем на рэжым, і у нас няма пасады. Мы працуем некалькі месяцаў, і мы робім тое, на што вызваліся. Выбары праводзяць не выбарчая камісія. Выбарчая камісія адказвае за тое, каб все было у адпаведнасці з тым, якія рашэнне прыняла Координацыйная рада. Мы не вызначаем дату правядзення выбараў. У тым ліку і вы, бо вы былі ў той самай Координацыйнай радзе. Так сама, і мы па-рознаму, дарэчы, галасавалі за Ленай. Каб паставіць кропку, у любым выпадку дзякую за тое, што вы робіце. Бо гэта вельмі істотная і важная справа для Беларусі і беларусаў. Памылкі робяцца тымі, хто штосьці робіць. Лёгка не рабіць памылак, калі нічога не рабіць. Са мною ў студыі спадарства сябры выбарчай камісіі Алена Прыходзька, Ярослаў Бекеш. А я ні да чага не заклікаю і за вамі пакідаю рашэнне, галасаваць ці не галасаваць. І калі галасаваць, то за каго. Да выбараў у Координацыйную раду застаецца ўсяго нічога 5 дзён. А пакуль перад выбарчай камісіяй складаныя пытанні. Кандыдаты змагаюцца за галасы выбарнікаў. Хтосьці праводзіць афіцыйныя сустрэчы з дыяспарамі і дэманструе, што праблемы пачынаюць вырашацца ужо цяпер. Іншыя прасоўваюць сябе праз сацыяльныя сеткі ці клічуць нават папіць піва. Але з чым ідуць на выбары, якія пытанні хочуць узяць на сябе як прадстаўнікі беларусаў і чаму ўсё ж электаральная кампанія не выклікае шырокай зацікаўленасці людзей у Беларусі, ды і ў тых, хто выехаў. Марыля Дакуцька. Праз тыдзень беларусы маюць абраць новы склад Координацыйнай рады. Часу застаецца не так шмат, каб вызначыцца з палітычнымі прадстаўнікамі, якім можна даверыць права рэпрэзентаваць і бараніць нашы інтарэсы. За месца ў протапарламенце змагаюцца ажно 257 кандыдатаў з 12 кааліцыяў і маюць яны розны палітычны досвед. Пазнаёміцца са спісамі кандыдатаў і іх праграмамі можна на адмысловай старонцы, прысвечанай будучым выбарам. Адкрываем і глядзім. І першае, што кідаецца ў вочы, рознасць падрыхтаваных кааліцыямі прапановаў. Гэтак, адны падрабязна распісалі свае палітычныя праграмы, іншыя ж прэзентавалі сваю місію ў Координацыйнай радзе сціпла, хапіла паўстаронкі. Напрыклад, спіс салідарнасці, у якім аб'ядналіся актывісты партыі «Народная грамада» і беларуская хрысціянская дэмакратыя, вызначыліся з 4 кірункамі дзейнасці: правядзенне дэмакратычных выбараў у Беларусі, вяртанне законнасці да міжнародных стандартаў, еўрапейскі шлях Беларусі і фармаванне беларускай грамады. Але без тлумачэння, якім чынам гэтых мэтаў будуць дасягаць. Не ўдаваліся ў падрабязнасці пра рэалізацыю сваёй праграмы і прадстаўнікі грамадскага руху «Краіна для жыцця». Хоць у праграме і ўздымаюцца актуальныя на сёння пытанні. Дапамога палітычным вязням, падтрыманне добраахвотнікаў ды развязанне візавага пытання для беларусаў. Знайсці такого кшталту задачы можна ў большасці іншых кааліцыяў. З самімі выбарамі ў Координацыйную раду доўгі час была няпэўная сітуацыя, і ў выніку некаторыя кааліцыі апынуліся ў цэйтноце. Хаця бачна, што пэўныя актары проста неахайна падышлі да складання праграм, так бы мовіць, на калені ўсё гэта пісалася, некалькі пунктаў з памылкамі, і гэта непавага да
выбаршчыкаў. Але вядома, памер тэксту не гарантуе спраўнага выканання задачаў. Напрыклад, спіс незалежнай беларусы сярод іншага прасоўвае ідэю стварэння вызваленчага руху з прадстаўнікоў дыяспары, а таксама групаў хуткага рэагавання ў замежжы. Гаворка ідзе пра ўключэнне беларускіх падраздзяленняў у існыя вайсковыя і памежныя структуры шэрагу еўрапейскіх краінаў. Сфармаваць мілітарысцкую структуру ды зліквідаваць беларускі рэжым збіраюцца і ў блоку «Воля». Большасць жа спісаў кандыдатаў куды асцярожней закранаюць справы ўнутры беларускі. Часцей за ўсё абмяжоўваюцца візавымі пытаннямі, доступам да замежнай адукацыі і эвакуацыяй рэпрэсаваных. Лагічна, што яны прапаноўваюць, мы можам зрабіць тое, на што мы рэальна можам паўплываць, і не кажуць у сваіх праграмах, што мы выбірайце нас, мы заўтра пабудуем светлую Беларусь будучыні, звільнім Лукашэнку, вызвалім палітвязняў. Ну, гэта, можа быць, нават якраз сведчыць пра пэўны рэалізм тых людзей, якія спрабуюць ісці в Коордынацыйную раду. У Беларусі наўрад ці ёсць высокая цікавасць да абрання прадстаўнікоў у замежжы. Спісы кандыдатаў прызнаны экстрэмісцкімі фармаваннямі, а давер да Коордынацыйнай рады як структуры пад пытаннем. Другі склад Коордынацыйнай рады, які дзейнічаў болей за год, ён шмат зрабіў, пастараўся ў двукосці, каб дыскрэдытаваць сам гэты інстытут. Таму што цяжка згадаць нешта такое прарыўнае, цікавае, што было зроблена за гэты год. Пераважна згадваюцца розныя скандалы, вось зрыў гэта дэдлайну выбараў. Таму на сённяшні дзень людзі думаюць, ну вось мы паглядзелі на гэту раду, там біліся за пусты мех, сварыліся паміж сабой, на што ўвогуле гэта інстытуцыя. Адаб'ецца гэтай сітуацыі і наяўцы выбарнікаў у замежжы, перакананыя нашыя суразмоўцы. Хоць цяпер кааліцыі намагаюцца праводзіць агітацыйныя кампаніі. У сацыяльных сетках яны запускаюць прамацыйныя ролікі, якія працоўваюць за кошт рэкламы, ладзяць сустрэчы з дыяспарамі ў розных гарадах ці выходзяць на стрымы онлайн, арганізоўваюць нефармальныя пасядзелкі з куфлем піва. Свае пляцоўкі для дыскусіяў і абмеркаванняў далі ўсе незалежныя медыі. Аднак вялікага плёну гэта не мае. У каго няма досведу, няма вось нейкага прамоўніцкага таленту, дык яны, напэўна, толькі дыскрэдытавалі сябе вось гэтымі няўдалымі нейкімі невыразнымі выступамі. Коаліцыі, ну, можа быць, все-таки не стварылі. Ну, нейкі вырушняк ёсць, трошкі ёсць там міні-скандалы, ёсць інфармацыйныя нагоды, вось. Але, можа быць, яны разам з тым і баяцца, што калі занадта пайці ў скандальнасць, то будуць сказаць, вот, вы больш нічога, акрамя скандалаў, не любіце. А калі проста сумна і тапорна прадстаўляць свае праграмы, і гэта, можа быць, не так і цікава. Відавочна, невысокую зацікаўленасць волевыяўлення чакаюць і ў выбарчай камісіі. Таму яшчэ пры зацвярджэнні выбарчых пратаколаў пастанавілі адмяніць парогавую яўку. Дзякую усім, хто прыйшоў. Калі Коордынацыйная рада занадта моцна захоча браць себе больш паўнамоцтва і можа нават перацягваць гэтыя паўнамоцтвы ад Ціхановскай, маўляў, мы больш свежую легітымнасць маем, ну, то людзі з таго ж боку Ціхановскай могуць сказаць, ну, за нас Ціхановскую прагаласавалі мільёны, а за вас некалькі тысячаў альбо некалькі дзясяткаў тысяч. І гэта таксама будзе такім, ну, даволі яркім аргументам. Незважаючы на ўсе згаданыя праблемы, гэта могуць быць самыя вольныя за апошнія 30 гадоў выбары, у якіх можна ўдзельнічаць з беларускім пашпартам. Напярэдадні ж пачатку галасавання увечары 24 траўня Белсат у жывым эфіры зладзіць дэбаты кандыдатаў ад палітычных кааліцыяў. Марыля Дакуцька, Белсат. Гэта тыдзень з Сергеем Пацасомным і далей у праграме. Пра крывавыя грошы за саўдзел рэжыму Лукашэнкі ў вайне ва ўкраіне праз дапамогу расійскім акупантам у галіне ўзбраенняў, расследаванне ініцыятывы «Белпол» падае доказы вины. В рамках этой работы нами были проведены сотни встреч. Были проанализированы тысячи документов. Мы смогли это все обработать, систематизировать. И тем самым мы смогли доказать многим нашим партнерам, что проблема Лукашенко не только проблема белорусов. Это проблема общая. И с этой проблемой мы сообща должны бороться. Праўды 70 гадоў беларускай службе «Радыё Свабода». Віншаванні для калегаў, а таксама нашая камера у Празе. Пакажам, дзе і як працуюць журналісты радыё. Вот это поверх, где працуем мы.
разам з нашымі суседзямі. Гэта, напрыклад, недалёка ад нас знаходзіцца і грузінская, малдаўская служба з балканскіх краін, азербайджанская на нашым паверсе, расійская. А мы канкрэтна беларуская працуем побач з нашымі суседзямі украінцамі. На гэтым тыдні лукашэнкаўскі следчы камітэт парадаваў сябе і пастараўся спадабацца дзеду. І вось завялі крымінальную справу. Гэтым разам супраць тых, хто святкаваў Дзень волі, але у замежжы. Артыкулы знайшлі неяк малавата, але адразу два. Стварэнне экстрэмісцкага фармавання і ўдзел у ім, а таксама дыскрэдытацыя Рэспублікі Беларусь. І тут, паводле гэтак званых следчых, ёсць усё. Злачынны план, намер нанясення шкоды, сходкі прадстаўнікоў радыкалаў, нацыяналістычная сімволіка, сацыяльная варожасць. А паколькі рукі кароткія, каб фізічна дастаць беларусаў замежжа, то пакасціць кінуліся на радзіме. Пэўна, рэжым дыпламатычным пляцоўкам цяпер рабіць асабліва не дае чаго, пашпартоў не выдаюць, іншых дакументаў таксама, а апраўдваць сваё існаванне неяк трэба. То толькі і займаюцца тым, што сочаць за сваімі ж грамадзянамі. І вось СК рапартуе: маем звесткі больш як сотні асобаў з вулічных акцыяў у Варшаве, Вільні, Вроцлаве, Беластоку, Брусэлі, Батумі, Празе, Каліфорніі, Філадельфіі. Ну і панеслася, ломяцца ў дамы і кватэры, пакінутыя ў Беларусі. Робяць ператрусы, арыштоўваюць маёмасць. І тут нічога новага. Гэтага трэба было, уласна, чакаць пасля словаў іх гаспадара пра з'ехалых беларусаў на ягоным усебеларускім народным сходзе 24 красавіка сёлета. Александр Лукашенко там сказаў: не забывайцеся, што вы вельмі моцна шкодзіце сваім блізкім. Не забывайцеся, што ў вас нейкая уласнасць ёсць тут. Раю ўжо забыцца пра гэтую уласнасць, але не стаўце пад удар сваіх блізкіх. Верныя сабакі пачулі свайго гаспадара і кінуліся выконваць. У мяне не было аніякіх сумневаў, што так яно і будзе. І ён, і яны па-іншаму не ўмеюць, прага помсты і крыві ў іх ненатольная. Напрыклад, ужо арыштавалі маёмасць актывісткі з Пастаўшчыны Ганны Федаронак. Сама жанчына жыве ў Варшаве і кіруе шэлтарам для ўцекачоў. Дапамагае мноству людзей. Ейны дом у мястэчку Врапаева арыштаваны. Дом збудаваны цягам жыцця, у які ўкладзена шмат сілаў і сродкаў. Спыніць гэта спадарыню Ганну не можа, вядома ж, не. Аднак таксама ясна, гэта не праходзіць незаўважна, нясе прыкрасць, боль і страты. Крыважэрны звер задаволены, толькі няўжо думае, што гэтак можна пераканаць некага? Няўжо думаеце, што зараз тысячы беларусаў кінуць усё ў замежжы і пабягуць у вашыя лапы за дамы і кватэры? Гэта вашая мера. Мера персонаў, якія вымяраюць жыццё службовымі аўтамі, скрадзенымі мільёнамі, службовымі кватэрамі і дамамі ў драздах на кавалку зямлі, паводле разнарадкі. Персонаў ніадкуль, і якія, толькі падпяваючы рэжыму, могуць усё гэта мець. А інакш пустата і труха. Гэта вашая мера. Мера страху страціць тое, чаго вы ніколі не заслужылі. Мера, дзе ніколі не было свабоды. А вось для тых, хто выехаў і кінуў усё, свабода – найвышэйшы дар. Яго нельга страціць і абмяняць, як вы думаеце, на кватэры і дамы. Заслужаны артыст Беларусі, вольны купалавец Ігар Сігоў напісаў у сябе на Фейсбуку: яны могуць забараніць мне вяртанне да Беларусі, арыштаваць маёмасць, пазбавіць мяне грамадзянства, выкрасліць мяне з жыцця Беларусі, як быццам бы мяне і не было, але яны не могуць забараніць мне быць чалавекам. Дзе б я ні быў, я беларус, я чалавек. Беларус і чалавек. Гэтым усё сказана. А вы, рэжымныя падбрэхачы, дзе б ні былі, што б не рабілі, застанецеся толькі шэрым планктонам на патрэбы ўласнага гаспадара, клоунамі у ягоным цырку, дзе як малпачкі скачаце на загад дрэсуравальніка за банан. Гэта вашым дзецям і ўнукам будзе сорамна прызнацца, кім былі іхныя ганебныя продкі.
А цяпер Украіна і трывожныя навіны з Харкаўшчыны. Расейцы б'юць ракетамі, бомбамі ды дронамі, а таксама пашыраюць зону баявых дзеянняў. Што праўда, развіць свой наступ углыб ім пакуль не ўдаецца. Украіна перакінула дасведчаныя падраздзяленні з другіх участкаў фронту для стрымлівання акупантаў, а да украінскіх чыноўнікаў шырацца прэтэнзіі з нагоды негатовасці абарончых умацаванняў Харкаўшчыны. Афіцыйны Кіеў гэтыя абвінавачванні абвяргае, а з памежных з Расіяй паселішчаў працягваюць эвакуацыю цывільных. Владислав Корсак. Буде допомога, ми це побачимо. Все кинула дома, там все мене кинула дома, все. Сереженька, не бросайте мене. Расійскія войскі працягваюць спробы прасунуцца ў Харкаўскай вобласці Украіны. Ад 10 траўня ім удалося захапіць 13 памежных паселішчаў. Акупанты змаглі прасунуцца пакуль толькі на 10 кіламетраў углыб украінскай тэрыторыі. Мы ведалі, што яны планавалі наступ. Яны заўсёды ціснуць жывой сілай. Мы іх знішчаем. Ідзе і тэхніка, але самая вялікая праблема тут – гэта ланцэт у небе, кіраваныя з паветра бомбы. Яны запускаюць усё, што толькі можна. З гораду Ваўчанску, што апынуўся ў эпіцэнтры супрацьстаяння, увесь тыдзень эвакуююцца мясцовыя жыхары. Гэта адбываецца на фоне вулічных баёў і расійскіх абстрэлаў. Рызыкуючы сваім жыццём, людзям дапамагаюць паліцыя і валанцёры. Застаюцца толькі самыя ўпартыя ці патэнцыйныя калабаранты. Чуты взрывы, все. Чуваць выбухі, дом хадуном ходзіць. Мы ўжо плюнулі на ўсё, кінулі ўсё, што нажылі. Мы проста ратавалі наше дзіця. Ёсць яшчэ людзі, якія там жывуць і не збіраюцца з'язджаць. Паводле украінскай паліцыі акупанты бяруць у закладнікі цывільных. Людзей расійскія вайскоўцы ўзялі ў палон і ўтрымліваюць у падвалах, фактычна выкарыстоўваючы іх як жывы шчыт. З украінскага боку з'яўляюцца і сведчанні пра новыя ваенныя злачынствы расейцаў. Адзін пажылы мужчына не пагадзіўся з загадам расійскага салдата, і расійскі салдат забіў яго стрэлам у галаву на вачах у суседзяў. Між тым, як асобныя украінскія вайскоўцы, так і шэраг заходніх выданняў агучылі інфармацыю пра непадрыхтаванасць Украіны да расійскага наступу. Разведка точно говорила, что будет наступление. Разведка украинская точно знала, где противник концентрируется. Но возможности адекватно реагировать на вот это не было. В первую очередь как раз из-за вот подобного... Я не знаю, ну тут сложно подобрать слово, но, в общем, такого запрета со стороны партнеров применять те имеющие, переданные ими средства. Ты никогда не встречаешь своего врага прямо на границе. Враг все равно он должен войти внутрь, тогда это называется маневренная оборона. Когда ты его останавливаешь, потом начинается позиционная оборона, то есть ты его блокируешь, тогда начинается контратака, ты его уничтожаешь. Так это нормальная тактика стран НАТО. У медыяпрасторы прагучалі таксама абвінавачванні ў карупцыі на адрас чыноўнікаў, адказных за будаўніцтва абарончых умацаванняў. Маўляў, лінія абароны дрэнна падрыхтаваная, мяжа з Расіяй у Харкаўскай вобласці не замінаваная. Линия государственной границы была заминирована, о чем и свидетельствуют потери личного состава оккупационных войск. Они сами это признают. Несут колоссальные потери вследствие тотального характера минирования местности. Что касается классических инженерно-фортификационных сооружений, соответственно, их строительство в условиях тотального огневого контроля со стороны оккупанта было невозможно. Это речь идет о как раз тех населенных пунктах, которые находятся в так называемой серой зоне. Наступ у тым ліку ў Харкаўскай вобласці сапраўды не даецца расейцам малою крывёю. BBC разам з выданнем «Медиазона» і валанцёрамі толькі з адкрытых крыніцаў і толькі за апошнія 2 тыдні пацвердзіла гібель амаль 1500 расійскіх жаўнераў. Тактика так называемых тысячи порезов, то есть одновременные удары по нескольким направлениям. Харьков не последняя зона эскалации. По всей видимости, будет и Сумская область. Цель данных операций – это отвлечь внимание Генштаба Вооруженных сил Украины от основного направления удара – Донецкая область. У расцягванні расійскіх сілаў на некалькі умоўных фронтоў можа быць небяспека і для самих оккупантов. Российская операция на севере Украины, она настолько нелогичная, потому что ты не имеешь ресурсов
оборонить Крым, ты не имеешь ресурсов наступательные действия делать на востоке, и еще ты начинаешь наступательные действия делать на севере. Все-таки украинские атаки на российские энергообъекты и другие военные объекты на территории России все-таки очень больно для режима Путина. Они должны что-то думать, что-то делать. И поэтому для меня эта операция россиян – это не военная операция, это политическая операция. Это тоже их вина. Если это будет продолжаться, мы вынуждены будем создать зону безопасности, санитарную зону. З нагоды дзеянняў расійскай арміі ў Харкаўскай вобласці выказаўся ў пятніцу і Пуцін. Маўляў, Харкаў браць цяпер не збіраемся, а хочам стварыць буферную зону с памежнымі расійскімі землямі. Так называемая санитарная зона – это, говоря языком профессионалов, белый шум, отвлечение внимания. Поэтому, по всей видимости, задача оккупантов выйти на линию огневого воздействия по жилым районам Харькова с использованием ствольной артиллерии. То есть это 10-15 километров. Максимум. Это тактико-технические характеристики советского и российского вооружения. Насамрэч, для ўзяцця Харкова ў расейцаў проста няма сілаў. Групоўка «Север», што ўварвалася ў Харкаўскую вобласць, налічвае да 50 тысячаў чалавек асабовага складу. Для ўзяцця ж другога паводле велічыні украінскага гораду спатрэбілася б як мінімум у 4 разы болей, дадае эксперт. Мэтаю расейцаў таксама могуць быць пашырэнне панікі, стварэнне ўмоваў для новых міграцыйных хваляў, адцягванне магутнасцяў украінскай чыгункі ад перавозу неабходнага для абарончай вайны абсталявання. Первые результаты показывают, что дальнейшее продвижение противника остановлено. Противник понес значительные потери. И тут уже украинские военные говорят о том, что противник может отказаться от дальнейшего развития наступления на Сумском направлении, потому что уже противник вынужден перекидывать резервы. Аднак і украінцы вымушаныя перамяшчаць свае рэзервы з іншых участкаў фронту, каб стрымліваць расейцаў на Харкаўшчыне. Абодва бакі кажуць пра кантроль над сітуацыяй на гэтым кірунку. Пытанне ў гатовасці расейцаў кінуць сюды дадатковыя сілы і ў магчымасці мабілізацыі украінскіх рэзерваў. Та щоб швидше ця війна закінчилася, це все. Нашої перемоги буде. Уладзіслаў Корсак, Белсад. У кантэксце вайны ва ўкраіне асаблівай значнасці набывае расследаванне аб'яднання былых сілавікоў «Белпол». У ім наконт саўдзелу рэжыму Лукашэнкі ў гэтай вайне і не на баку Украіны. Афіцыйна войска Рэспублікі Беларусь не ваюе ў акопах, але белполаўцы сабралі доказы таемнага ўдзелу дзяржаўных і прыватных фірмаў ды прадпрыемстваў у пастаўках Расіі вайсковага абсталявання. Вось фрагмент расследования. Дорогие украинцы, посмотрите на эти фотографии и запомните этих людей. Эти граждане зарабатывают на производстве прицелов к танкам, которые убивают ваших мужей, отцов, братьев, детей. Именно поэтому мудрыми руководителями Рухсервомотор пришлось искать фирму-прокладку, которая скрыла бы их прямые коммерческие связи с ММЗ имени Вавилова. И такая компания, естественно, нашлась. Это общество с ограниченной ответственностью лаборатории аддитивных технологий, директором которого является Чивель Юрий Александрович. Связь данных людей и компании далеко не случайна. Симбиоз проявляется и в том, что они совместно производят станки для лазерной резки. Более того, определенный период времени у них даже офисы размещались в одном здании. Удивительное дело, заявленным видом деятельности лаборатории аддитивных технологий являются научные исследования и разработки в области естественных наук. 7 июля 2023 года лаборатория аддитивных технологий подписывает договор номер 3270 на поставку для ММЗ по 200 комплектов роторов и статоров для приводного вращающегося контактного устройства панорамного прицела на общую сумму чуть более 2 миллионов рублей. Данный прицел поставляется для противотанкового ракетного комплекса «Хризантема-С». Интересный факт. До начала войны России против Украины в 2014 году эти прицелы для противотанкового комплекса «Хризантема-С» поставлялись Украиной.
В связи с указанными событиями поставки со стороны Украины были сразу прекращены. Но, как говорится, свято место пусто не бывает. Пелинг и тут пришел на помощь агрессору. Есть одно «но», которое снимает всяческие вопросы, которые у вас могут появиться. И все заключается в том, что данный комплекс «Хризантема-С» не состоит на вооружении белорусской армии. Их нет в Беларуси вообще. То есть в скором будущем в России появится 70 боевых машин 9П-157-2 противотанкового ракетного комплекса «Хризантема-С». Данного количества вполне достаточно для того, чтобы сформировать почти 4 противотанковых дивизиона, которые можно придать для усиления поротно 12 батальонно-тактическим группам. Вот эти детали принадлежат выпускаемой Пелингом оптико-электронной системы прицеливания вооружения. Данный прицел применяется в производстве мобильного зенитно-артиллерийского комплекса с 57-миллиметровой пушкой, которая называется деривация ПВО. В случае с комплексом «Хризантема» деривация не состоит на вооружении в белорусской армии. Ну і уласна гаспадарства. З матэрыялу адразу ў студыю Владзімір Жыгар Белпол ужо тут вітаю. Добрый вечер. Там гучыць такі момант, што Расія рыхтуецца да наступу, які мае адбыцца летам 2024, то бок вось-вось. У мяне ўзнікла іншае пытанне. Пры такой колькасці тэхнікі, якую вы паказваеце ў гэтым расследаванні, яна проста шакуе. Ці гэта толькі гаворка можа ісці пра наступ, ці ўсё ж такі тут падрыхтоўка да чагосьці большага? Ну, по поводу этого мы еще в свое время скажем, естественно, всю информацию. Но здесь, да, мы первый раз, когда начали собирать эти материалы, это был примерно конец сентября, начало октября 2023 года, когда мы увидели картину достаточно такую цельную, мы начали с нашими партнерами общаться, передавать эту информацию. И в один момент, да, мы сделали вот в конце сентября, начале октября вывод о том, что да, русские собираются наступать летом, там середина лета, может первая половина лета именно в Украине. Почему мы сделали такой вывод? Потому что практически все, что касается вот этого блока информации, там такая точка, это май 2024 года. То есть практически все о том, что мы сейчас говорили, должно было быть обязательно сделано к маю 2024 года. Это абсолютная хмара гэтых танкаў, БТРаў, якія вы паказваеце на графіцы ў гэтым матэрыяле, тое, што рыхтуецца. І ўсё гэта робіцца, ну, вядома, не можа рабіцца без удзелу самога рэжыму ў Беларусі пры такіх маштабах. Пры гэтым робіцца таксама праз фірмы пракладкі, якія з'яўляюцца ўвесь час. Вы ўвесь час паказваеце, яны ўвесь час з'яўляюцца, гэтыя фірмы. Ці ўвогуле ёсць нейкі эфектыўны спосаб змагання з гэтымі фірмамі-пракладкамі? Естественно, надо просто понимать вот всю картину целиком. Нельзя условно работать или общаться с партнерами, предоставляя им какой-то огромный список юридических лиц, где условно на какое юридическое лицо есть больше доказательств, на такое санкции вводятся. Нужно понимать всю цепочку, нужно понимать, куда направлять особенно усилия для того, чтобы вся цепочка разрывалась и деньги, которые вложены, например, в тот или иной участок этой цепочки, все это прогорало. И нужно сделать санкции, нужно ввести столько санкций, и такие мощные, и такие точечные, чтобы в определенный момент цена обхода этих санкций была настолько высока, чтобы они, режим Путина, режим там Лукашенко, не смогли потянуть вообще эту стоимость. Ну, весь час яны неяк усё ж таки цягнуць, і ўзнікае пытанне, вось вы ў часе гэтага расследавання штосьці прыпынілі, штосьці атрымалось сарваць у гэтых пастаўках? Начнем, например, с поставок абсолютных оптических энкодеров из Великобритании, которые собирались закупаться компанией Shenzhen 5G High-Tech Innovation. Раз Китай, так? Да. Когда мы узнали о том, что собирается вот, производиться такая закупка, мы сделали доклад в парламент Великобритании, мы еще поработали с определенными, скажем так, государственными органами, и эта закупка была приостановлена. То же самое, когда стало известно Тайваню о том, что опять-таки собираются закупаться определенные комплектующие в Тайване, Тайвань все вот эти связи прервал и увеличил на 15 раз штрафы для компаний, которые работают с Беларусью и Россией. Ну и тем более, если посмотреть, например, на санкционные пакеты там, от 5 декабря,
последний европейский санкционный пакет и последний пакет Соединенных Штатов Америки, то, в принципе, там можно найти, наверное, 80% от всех героев данного фильма. Таксама, калі гляджу на ваше расследаванне, то ўзнікае думка, што вайна ідзе не толькі на фронце, яна вельмі важная і па-за фронтам. І тут дапамога беларусаў украінцам вельмі істотная. Ці вы таксама супрацоўнічаеце з афіцыйным Кіевам, ці яны атрымліваюць ад вас дакументы і дадзеныя? Ну, скажем так, у нас очень широкая география взаимодействия и... Конкретно ў гэтым кейсе. В этом и во всех остальных, потому что то, что мы сейчас показали, это, наверное, вот то, что мы показали в фильме, это 1, может быть, 1,5% от всей информации, которую мы имеем именно конкретно по данной информации, вот именно по вот этим прицелам. Ну, практически то же самое и по всей остальной информации. Мы работаем, у нас достаточно много различных контактов, мы не обо всем можем говорить. И те, которые люди думали о том, что Белпол снимает просто ролики, там, ёршики Лукашенко, это тоже важно, это тоже вызывает определенную реакцию. Ёршики Лукашенко — это скрадзеныя миллионы, миллиарды у белорусов, так что это не такие там ёршики. Есть такие мнения о том, что да, это тоже несерьезно. Ну, извините, мы не можем каждый раз показывать такую работу. Такая работа, как правило, должна всегда оставаться в тени. Сейчас мы просто перевыполнили наш план там, на 1%, стало 101%. Это все, что мы сейчас показали, это уже все, в принципе, отработанная информация. И все, что мы могли по ней, мы все это сделали. И то, что сейчас вот эти с Нового года начались нарративы, там, например, там, Америки, Украины, о том, что вот русские будут наступать, в этом есть, надеюсь, и часть нашей работы, это тоже достаточно почетно для белорусов. Мы не остаемся в стороне, мы стараемся делать максимум в тех условиях, которые у нас, ну, в которых мы существуем, в которых мы живем. Вельмі важна таксама, каб гэта чулі ва ўкраіне, што барацьба беларусаў, яна можа быць і вось такой, як яна выглядае. Вы гаворыце ў гэтым расследаванні, што ёсць маса дакументаў, якія не ўвайшлі, пра тое, што цяпер таксама нагадваеце. Ці гэта азначае, што фірм пракладак можа быць не толькі вось гэтыя, пра якія вы называеце, а іх можа быць маса яшчэ больш? Фирм прокладок именно как прокладок, вот, через которые и ведутся вот эти... гандлюют обсталяванием войсковым. В принципе, мы их знаем, их не так много. Фирм, которые помогают, так как мы сказали в расследовании, то есть мы говорим, начиная от большого предприятия, заканчивая каким-то ИПшником, который делает какой-то болтик. То есть в Беларуси работает очень много на русский военпром. И Лукашенко это абсолютно устраивает, потому что в контексте того, что никому сейчас не нужны эти Амкадоры, МАЗы, там, Гомсельмаш, комбайны, они уступают даже... не заработать нечто войсковое на этих предприятиях. Главное заработать на этом деньги, потому что даже китайцы сейчас обыгрывают Лукашенко на основном рынке сбыта, то есть на территории России. И сейчас для того, чтобы не было простоев, чтобы не было какого-то социального взрыва, почему бы не использовать именно вот такое? И тут самый еще такой важный момент на самом-то деле. Это все, мы об этом не сказали в фильме, потому что это очень было бы долго подводить к этой информации, но все то, что вот сейчас мы показали в фильме, это инициатива Минска, а не Москвы. То бок Лукашенко зарабляе на войне, и гроши крывавые, не крывавые, это для его не его никто об этом не просил, он сам пришел с этими инициативами и сам придумал эти схемы, то есть условно режим, и сам же их реализовывает, и если вдруг не получается что-то реализовать, то очень серьезное нагоняя приходит из Москвы, потому что это вы сами захотели, вы сами сказали, что это сможете, ну так и выполняете. Але при гэтым нібыта фармальна не ўдзельнічае у вайне. Ці на захадзе у заходніх партнёраў складана з гэтай інфармацыяй прабівацца, каб вас чулі, каб вас разумелі, з чым вы прыходзіце? Это достаточно нелегко, особенно было поначалу, но здесь очень большая благодарность офису Светланы Тихановской и той работе, которую она делает, потому что первые вот такие важные контакты, первые связи давали они нам, а потом уже, как говорится, когда мы показывали партнерам то, с чем мы приходим, там люди абсолютно прекрасно понимали это, и мы начинали работать. Наша задача показать всем, что существует своего рода там, ось зла, где Лукашенко — это очень важный элемент. Потому что сейчас еще очень сильно 2 раза посмотреть, кто хуже, то есть, если смотреть именно с точки зрения войны, кто хуже, там, Северная Корея или Лукашенко. И это очень многие в Европе не понимают.
что сейчас нужно бороться с Лукашенко здесь и сейчас. Потому что через некоторое время, возвращаясь к нашему первому вопросу в самом начале, что через некоторое время может быть очень сильно поздно. И мы все будем жалеть, что мы ничего с этим не сделали. Спадарожны Владимир, тое, што мы назіраем за гэтымі беларускімі прадпрыемствамі, мы гаворым, там жа працуюць не толькі навукоўцы і тыя, хто распрацоўвае гэта ўсё, там працуюць рабочыя, якія гэта ўсё робяць. І гэтыя людзі не разумеюць, у што яны гуляюць. Ну, с одной стороны, скажем так, я уверен, что все там понимают, но там есть те люди, которые, в общем-то, нам и помогали собирать весь этот материал, объясняли некоторые нюансы, которые... нас нет инженеров, которые бы понимали эти чертежи, потому что это было достаточно сложно, и нам люди оттуда помогали. Но да, люди там работают, они там все это прекрасно понимают, поэтому это законная цель до санкций. Ну, здесь нужно вырастать с коротких штанишек, нужно понимать, что вообще происходит. Усе гэтыя прадпрыемствы. Ну, а что поделать? І гэта таксама дае нейкую надзею, бо вы самі пра гэта гаворыце, што ёсць людзі, якія вам адтуль даюць інфармацыю. Гэта азначае, што людзі ўнутры сістэмы не такія прасістэмныя, як рэжым хацеў бы. Ну, конечно же, потому что, там люди, там многие все прекрасно понимают. Они не могут сейчас выйти, там, условно, сломать какой-то станок и сделать такую забастовку. Нет, это нельзя. Это чревато очень серьезными последствиями. Но помогать, объяснять. И были те, которые не давали никакой информации, скажем так, в каких-то носителях, типа чертежей. Но они объясняли принцип, они объясняли, как это все строится. Яшчэ б гэтыя людзі перасталі рабіць гэтае ўзбраенне, якія дапамагаюць забіваць украінцаў. Дзякую за гэтую размову. Владимир Жыгар, Белпол і спадарства раю на YouTube-канале Белполу. Паглядзець абавязкова гэтае расследаванне. Пераносімся ў Грузію. Парламент гэтай краіны на гэтым тыдні ўсё ж такі прыняў так званы закон аб замежных агентах. Расійскі закон, як яго называюць прадстаўнікі апазіцыі, ды заходнія палітыкі. Хаця ў партыі грузінская мара, якая і лабіявала гэты дакумент, сцвярджаюць, што за ўзор узялі амерыканскі закон ФАРА, прыняты амаль 90 гадоў таму, а не крамлёўскі варыянт. З лозунгам «не расійскаму закону» тысячы людзей выходзілі на пратэсты як да прыняцця спрэчнага дакументу, так і пасля. Сваю пазіцыю прадэманстравала і прэзідэнтка краіны Саламе Зурубашвілі. Яна скарыстала права вета. Але якая імавернасць, што парламентарыі пераадолеюць прэзідэнцкую забарону? Падрабязнасці ў наступным сюжэце. Пратэсты супраць прыняцця гэтак званага закону аб замежных агентах працягнуліся ў Тбілісі 13 траўня. Сотні прадстаўнікоў апазіцыі, грамадзянскіх актывістаў і студэнтаў правялі каля будынку парламенту ўсю ноч, каб не прапусціць унутр дэпутатаў кіраўнічай партыі «Грузінская мара». Разысціся пратэстоўцаў не змусілі ні дажджлівае надвор'е, ні заклікі паліцыі. Сілавікі адціснулі частку людзей ад парламенцкага будынку. Паліцыянты, яны жорсткія, яны робяць усё, каб здзеквацца з людзей. Паліцыя супраць людзей, яны ўжо збілі 3 ці 4. У міністэрстве ўнутраных справаў паведамілі, што паліцыя затрымала 20 асобаў, сярод якіх грамадзяне Расіі, ЗША і Малдовы. У гэты ж дзень у Грузіі студэнты распачалі масавы страйк, да якога далучыліся прадстаўнікі 30 ВНУ краіны. Закон аб празрыстасці замежнага ўплыву – такая афіцыйная назва. Закране недзяржаўнай арганізацыі і медыі, у якіх больш за 20% гадавога даходу складае замежнае фінансаванне. Пасля абавязковай рэгістрацыі ў публічнай базе дадзеных яны маюць атрымаць статус агента замежнага ўплыву і штогод падаваць фінансавую дэкларацыю. Інакш штраф памерам каля $10 000. У грузінскай мары раней заяўлялі, што такі закон патрэбны для празрыстасці і падсправаздачнасці ў краіне. Як бы ўрад не падаваў гэты закон у якасці гаранта празрыстасці, мы ведаем, што аналагічнае заканадаўства, напрыклад, у 2012 годзе было прынятае Владзімірам Пуцінам у Расіі. Затым расійская дзяржава выкарыстоўвала яго для ціску на грамадзянскую супольнасць. У выніку пазбавілася свабодных СМІ і грамадзянскай супольнасці. Нягледзячы на масавыя пратэсты, што трываюць у краіне больш за месяц, 14 траўня парламент Грузіі ў трэцім чытанні ухваліў спрэчны законапраект. За прагаласавалі 84 дэпутаты, 30
супраць. На захадзе прыняцце закона аб замежных агентах асудзілі. Прынамсі, у Еўрапарламенце заявілі, што гэты крок ставіць пад пагрозу ўваход Грузіі ў еўразвяз. Летась краіна атрымала статус афіцыйнага кандыдата ў ЕЗ, што прадугледжвае стварэнне ўмоваў для працы свабоднай і незалежнай прэсы і ўдзел грамадскасці ў пастановах на ўсіх узроўнях улады. Мы все время смотрели на Запад. Грузия в сторону Запада. Грузия всегда смотрела. Грузия всегда была европейской страной. И сейчас она должна, обязательно, мы должны в Европу вернуться. Мы в России, в империи, Российскую империю не вернемся. Нам терять нечего, мы победим. За мир, за демократию. Мы хотим тоже так же развиваться, как страны, которые входят в состав Евросоюза. Всегда побеждает правда. У ЗША ж пасля пастановы грузінскага парламенту прыгразілі перагледзець адносіны з афіцыйным Тбілісі. Размова ідзе як пра магчымае ўвядзенне санкцыяў, так і пра змяненне наўпроставай дапамоги. Соединенные Штаты Америки, они рассчитывали выделить для Грузии помощь, это касается военных аспектов, экономических, гуманитарных, значит, политических, правовых и так далее. А потом где-то $390 миллионов. Если это помощь Грузии не будет оказана, то, конечно же, в этом случае опять экономика Грузии пострадает. Супраць закону аб замежных агентах выступіла і прэзідэнтка краіны. Ды праз 4 дні пасля прыняцця парламентам дакументу наклала на яго вета. Пра такія ж намеры грузінская лідарка казала і летась, калі кіраўнічая партыя намагалася прыняць скандальны законапраект. Але тады, на фоне масавых пратэстаў і пазіцыі Зурабішвілі, дакумент адклікалі з парламенту. Сёння я наклала вето на расійскі закон, які супярэчыць нашай канстытуцыі, еўрапейскім стандартам і такім чынам уяўляе сабой перашкоду на нашым еўрапейскім шляху. Гэтае вето юрыдычна абгрунтаванае і будзе прадстаўленае парламенту сёння. Гэты закон не можа быць прадметам якіх-небудзь зменаў, паляпшэнняў і перабольшанняў. Таму гэта вельмі простае вето. Гэты закон мусіць быць адкліканы. Аднак далейшы лёс закону аб замежных агентах усё ж будзе залежаць ад пастановы парламенту. Для пераадольвання вета, накладзенага прэзідэнткай, неабходныя 77 галасоў дэпутатаў. Звычайная большасць у 150-асабовым парламенце краіны. І цалкам магчыма, што грузінская мара зможа набраць іх з увагі на тое, колькі дэпутатаў падтрымалі законапраект у трэцім чытанні. У пятніцу на вуліцах грузінскай сталіцы ды іншых гарадоў ізноў сабраліся тысячы людзей. Але ўжо з іншыя нагоды. 17 траўня ў Грузіі адзначаюць Дзень святасці сям'і. Упершыню сёлета гэта быў выходны дзень. Але ў суботу, 18 траўня, пратэсты супраць закону аб замежных агентах працягнуліся. Ірына Юр'ева, Белсат. Жыццё прэзідэнта Ірану і кіраўніка МЗС краіны могуць быць пад пагрозай. Верталёт з высокапастаўленымі асобамі меў аварыю. Дэталяў мала. Пошукавыя працы ускладняюцца умовамі надвор'я. 40 пошукавых групаў шукаюць кіраўніка краіны. А ў сацыяльных сетках прэзідэнта Ібрагіма Раісі з'явіўся заклік маліцца за палітыка. Пра іншыя падзеі тыдня ў аглядзе за 100 секундаў. Беларуская чыгунка зноў рыхтуецца прымаць расійскія эшалоны з вайсковай тэхнікаю, боепрыпасамі і вайскоўцамі. Супольнасць чыгуначнікаў Беларусі паведамляе, што планаванне гэткіх перавозак старанна засакрэчанае. Для іх вылучаюць дадатковую ахову. У Ленінградскай вобласці Расіі затрымалі вядомага беларускага медыка Уладзіміра Мартава. Падчас пандэміі каранавіруса ён быў загадчыкам рэанімацыйнага аддзялення ў адным са шпіталяў у Віцебску. Доктар Мартаў не пабаяўся тады агучваць хібы ў арганізацыі лячэння хворых на ковід і ковідную статыстыку. Праз пераслед лекар мусіў з'ехаць з Беларусі. На гэтым тыдні ў Беларусі пачаўся сезон планавага адключэння гарачай вады. Адныя з першых у чарзе сталіца, а таксама раёны Берасця, Віцебску і Магілёва. У Гомлі ваду пачнуць перакрываць з наступнага аўторка, а ў горадні з серады. Камунальнікі паведамляюць, што без гарачай вады давядзецца пацярпець ад 3 дзён да 2 тыдняў. Беларусь збіраецца пабудаваць у Карабаху населены пункт на 420 сем'яў, нешта кшталту аграгарадка. Гэта адзін з імаверных вынікаў візіту Лукашэнкі ў Азербайджан на гэтым тыдні. Між тым, лукашэнкаўскія медыі не называюць Карабаху Карабахам. Месца паездкі Лукашэнкі і Аліева прапагандысты акрэслілі як тэрыторыі ў працэсе адраджэння.
Польшча вылучыць больш за 350 мільёнаў долараў на мадэрнізацыю плоту на мяжы з Беларуссю. Мэта зрабіць агароджу непераадольную для нелегальных мігрантаў. У 2022 годзе Польшча пабудавала на беларускай мяжы 186-кіламетровую агароджу вышынёю 5,5 метраў. Прычынаю таму была плынь мігрантаў з краінаў Блізкага ўсходу. А цяпер пра вольнасць слова з гісторыяй. Ужо заўтра 70 гадоў беларускай службе «Радыё Свабода». І ніколі не было лёгка. Аднак менавіта пры Александры Лукашэнку свабоду прызналі гэтак званым экстрэмісцкім фармаваннем. Са жніўня 2020 года ў Беларусі абмежаваны доступ да рэсурсаў гэтага медыа. Аднак служба працуе і дасягае аўдыторыі. З Прагі пры падтрыманні Дзяржаўнага дэпартаменту ЗША. Калегаў віншую з юбілеем і зычу доўгіх гадоў працы таксама і ў вольнай Беларусі. А як ім працуецца ў Празе, ды колькі каштуюць амерыканскія пячэнькі ў буфеце радыёстанцыі, Руслан Ігнатович. Вітаначкі, Прага. У сталіцу Чэхіі мы прыехалі з нагоды 70-годдзя беларускай службы «Радыё Свабода». І зараз мы пакажам, дзе і як працуюць нашыя калегі. Мы ў 30 хвілінах ад цэнтру. За маёй спінаю літары, якія ствараюць слова «ліберці» па-ангельску і «свабода» па-чэшску. А гэта значыць, што мы ўжо на месцы. Вось ён, будынак рэдакцыі «Радыё Свабода». Выглядае як такая непрыступная крэпасць, абароненая высокім плотам. Зараз нас там чакаюць, і мы ідзем на кантрольна-прапускны пункт. Дзіма, прывітання. Мы нарэшце патрапілі ў будынак «Радыё Свабода» і прызнаюся, што зрабіць было гэта вельмі цяжка. Нас чакалі там пэўныя такія складанасці, звязаныя з захадамі бяспекі. Цікава, вось калі ты ўжо працуеш тут, напрыклад, журналістам, ты таксама праходзіш праз вось такія меры бяспекі? Для журналістаў трошкі іншы фармат уваходу ў будынак. Так, мы праходзім, але не так, як людзі звонку, напрыклад, як вы, бо вы сёння нашыя госці. Калі ты працуеш і маеш пастаянны пропуск, гэта трошкі прасцей. Прыехалі мы сюды з нагоды 70-годдзя беларускай службы «Радыё Свабода» і вельмі папрасіў бы цябе, каб ты нам правёў экскурсію па гэтаму будынку і паказаў, дзе вы працуеце. Абсалютна. Дзеля гэтага трэба мець спецыяльны пропуск, які я маю. У вас пропускі гасцей, але з пропускамі гасцей далёка не зойдзеш. З маім можна зайсці значна далей. Вось тут адразу на ўваходзе бачнае такое вялікае, не ведаю, як назваць, пано. Мазаіка з фотаздымкамі. Так, это фотоздымки и журналистов «Радио Свобода», и гостей «Радио Свобода». Ну, скажем так, мозаика нашей радиостанции за все годы існавання. Зараз мы можем пойти на той поверх, где находится белорусская служба, зноў жа з моим пропуском, потому что без пропуска никто никого не пропустит. Вот это поверх, где працуем мы, разом з нашими суседзямі. Гэта, напрыклад, недалёка ад нас знаходзіцца і грузінская, малдаўская служба з балканскіх краін, азербайджанская на нашым паверсе, расійская. А мы канкрэтна беларуская працуем побач з нашымі суседзямі украінцамі, а таксама татара-башкірскай службай і краінамі Паўночнага Каўказу. Там і Дагестан, Чечня, каўказскія службы. Вось за гады свайго існавання «Радыё Свабода» яна пашырылася ад радыё ўжо да такога сучаснага, сапраўднага, моцнага тэлебачання. Гэта я маю на ўвазе тэлеканал «Настоящее время». І, як я разумею, вось там знізу гэта ньюсрум. Можем мы зазірнуць, паглядзець? Так, мы ласкава называем гэта месца акварыум, таму што выглядае як акварыум, фактычна. Там працуюць журналісты, мы зараз можам выйсці на балкон і ціхенька там пагаварыць, каб не замінаць ім працаваць. Так, тут знаходзіцца ньюсрум, тут яны, скажем так, вядуць сваю працу. Вось тут ёсць таксама стужачка з надпісам «Беларусь», беларуская служба. Вось зараз яшчэ з незалежнымі беларускімі медыямі адбываецца такая рэч, што
шмат каго пазбаўляюць фінансавання тыя краіны, урады тых краінаў, дзе яны знаходзяцца. Як з гэтым абставіны ў радыёсвабодзе? Радыёсвабода існуе дзякуючы адмысловаму гранту Кангрэса ЗША, то бок фактычна парламенту ЗША. Гэта абсолютно открытая информация. Вот тут вот все эти пропагандисты, которые рассказывают некие казки, это вельми легко проверить на официальных сайтах, на сайте Конгрессу. Есть адмысловая организация, которая передае от Конгрессу эти гроши радыё и іншым. Есть «Голос Америки», «Голос Кубы», например, радиостанции або СМИ, которые вещают американские у замежжа. І дзеля таго, каб пазбегнуць палітычнага ўплыву, так бы мовіць, Кангрэсу на нашу працу, ёсць адмысловая арганізацыя, которая з'яўляецца таким фильтром, або сцяной, можна назваць, она па-ангельску называется USAGM, это агентство ЗША па глобальных медыа. Яна як бы атрымлівае ад Кангрэсу гэтыя грошы. Это больш за $100 мільёнаў на ўсё радыё. І гэтая арганізацыя сочыць за тым, як яны выдаткоўваюцца, а там людзі з абсалютна розных палітычных сілаў, не абсолютно нават палітычных сілаў, там ёсць як бы вельмі паважаныя людзі ў Амерыцы, которые маюць вялікі досвед, это прафесіяналы, которые сочаць за тым, каб ніхто не мог паўплываць, ні Белы дом, ні Кангрэс, ніякая палітычная партыя, каб радыёсвабода мела абсалютную незалежнасць, і гэтыя грошы атрымлівала. А чаму амерыканцам важна вось выдаткоўваць такія велічэзныя сродкі на радыёстанцыю? Потому что их миссия, как краины, у которых нема свободы слова, нема демократии, могли эту свободу слова иметь. Могли иметь свободные СМИ. И они это спонсоруют. Теперь это шмат, где называется мягкой силой. Так? Вот, как там, скажем, не бомбы скидывать, а просто люди ведали, что адбываецца, і дзякуючы этому прымалі нейкія рашэнні. Паколькі у нас няма ўжо класічных радыёхваляў, мы не вяшчаем як радыё, але мы записываем падкасты, мы тэлефануем людзям з розных студый, я зараз покажу. Будзем праходзіць якраз праз расійскую службу, которая побач з намі знаходзіцца. Вось гэта ўсё расійская служба. Гэта расійская служба. Я думаю, што она адна з самых вялікіх, разам з іранскай хіба што. Дякую. Вот тут я покажу вам стол, за которым сидел легенда Богдан Андрусышин, або вядомы у Беларусі як Данчык. Там, до речі, ёсць здымак. Ён таксама на этом здымку пасярэдзіне ў ружовай кашулі і белых штанах. Але Данчык ужо сышоў на пенсію. Зараз ён жыве ў родным горадзе, дзе ён нарадзіўся ў Нью-Йорку, у ЗША. Але мы з ім падтрымуем контакт, ён нам піша, мы ему пішам. Калегі звоняць да яго, тыя, которые больш з ім працавалі тут. Вот на этом месте он сидел с закинутыми вельмі часто ногами на стол, как американцы робят, и бутылки Кока-Колы, потому что Данчик, вядомы на радыё быў тым, што постоянно ходил с Кока-Колой. Бясконца я піў, я думаю, што працягвае піць у Нью-Йорку. Так я вот не памятаю, без цукру ці з цукрам. А колькі увогуле супрацоўнікаў мае беларуская служба радыёсвабода? Ну, это прыкладна. Каля 20, я думаю. Тут у Празе гэта каля 10 чалавек. І яшчэ наша ёсць бюро ў Вільні. Гэта тое бюро, которое было ў Менску, але яно мусіла пераехаць у Вільню па вядомых якіх прычынах, і там працуюць нашы таксама журналісты. Ну, там, я думаю, больш за 10 працуе. Менавіта вось тут, у гэтым ньюсруме, працуе адзін з самых вопытных журналістаў беларускай службы радыёсвабоды Юрый Дракахруст. Гаспадар Юрый, добрый день. Добрый день, прывітанне. І зараз мы з вами паразмаўляем, можна? Так, калі ласка, давайте. Пойдем. Скажите, калі ласка, колькі вы ўжо гадоў працуеце на радыё Свабода? На радыё Свабода я працую з 91-го году. У сакавіку 91-го году быў мой першы рэпартаж тады на рускую, на расійскую службу радыё Свабода пра візіт Гарбачёва ў Беларусь. 70 гадоў таму у беларускай службы радыё Свабода не было сваіх корэспандэнтаў на тэрыторыі БССР. Ну, літаральна тое самае адбываецца зараз. Усе мы, і як Белсат, і вы, як журналісты радыё Свабоды, вымушаны працаваць за мяжы. Ці не падаецца вам, што ў нейкім сэнсе
мы ўсе становімся адарванымі ад тых рэаліяў, якія у Беларусі, і наколькі вось асабіста вам, не знаходзячыся там, працаваць складаней? Ну, ведаеце, як вы правильно сказали, у нейкім сэнсе так. Сапраўды у нас мы так скосна атрымліваем вот, как бы, такую живую інфармацыю. Акрамя таго, мы все ж таки губляем досвед, ну, вот, як бы наўпроставай камунікацыі. Мы не ходзім на камароўку, не купляем там я не ведаю, кілбасу, не размаўляем з гэтымі гандляркамі, не ездзім на соцы па Менскім праспекце, не бухаем з беларусамі звычайнымі. Вось. Не бачым беларускіх краявідаў, а это все як бы вот все ж таки як бы тезаурус, база асобы, і это такі вот рассеяны досвед, з якога шмат што вырастае. Вось. Але, ну, этого нема. У вас тут ёсць і буфет, да? Так, сталоўка? Абсолютно. Ёсць буфет, дзе можна папіць кавы, з'есці нешта. Яна працуе дапазна з самай раніцы. Ёсць сталовая таксама, дзе можна купіць абед. За ўсё мы плацім самі. Нема так, што нам дзяржаўны дэпартамент спансаруе. Дзярждэпу няма. Печенек нема за бясплатна. Зараз можна нават кошты паглядзець. Лічыце, 23 каруны. 23 каруны – гэта $1. То есть за шоколадный роллс, вот такие вот, треба заплатить $1. Ничего не так, как показывают на БТ. Вот, до речі, про стандарти, галігаворка. Чоловік робить каву, можна одразу записатися на різні курси. Курси стандарту, відео, монтажу, подкасти робити. Я, до речі, один раз так і записався на мобільне монтування. Просто стоячи робячи каву, бачив, сканував. О, треба сходити, поучитися. А гэта курсы менавіта, якія ладзяць Радыё Свабода? Так, на Радыё Свабода специальный отдел, который занимается курсами. Повышать, скажем так, квалификацию бясконца. Распавядзі вось увогуле, як беларусам жывецца ў Чэхіі, што тут адбываецца, калі казаць пра палітыку. Чэхія вельмі шмат што робіць для Беларусі. Я ведаю, што пасля 2020 года тут была адмысловая праграма чэшскага ўраду. Яны забіралі палітвязню, вывозілі з Беларусі, которым трэба было рабіць тэрміновыя аперацыі, вельмі сур'ёзныя аперацыі, не просто там зуб вырваць. Сур'ёзныя, дзе людзі ляжалі там тыднямі ў шпіталях, і яны все гэта аплочвалі. Десяткі людзей так выехала, і яны тут праходзілі і рэабілітацыю, і ўсё. Я б сказаў, што чэшскі ўрад вельмі прыхільны да Беларусі. І тут вялікая традыцыя, таму што яшчэ ад прэзідэнта Масарыка, да першы прэзідэнт Чэхаславаччыны, который быў такім стваральнікам Чэхаславаччыны 100 гадоў таму, трошкі больш. Ён тады ўжо даваў візы, візаў не было такіх, хаця, магчыма, штось нейкія дазволы былі, ён даваў стыпендыі для беларусаў. І тут шмат хто вучыўся. Беларускія старшыні рады БНР, которые пахаваны рэальна вот пару сотняў метраў ад нас, бо тут могілкі знаходзяцца. Яны таксама жылі ў Чэхіі, рада БНР знаходзілася ў Чэхіі. Лариса Генніч тут жила. Чэхія, я б сказаў, што яна вельмі комфортная для беларусаў у тым сэнсе, што яна не непасрэдная суседка, у яе няма ніякіх прэтэнзій гістарычных для Беларусі. Што вы там, не знаю, вот наши чэшскія вёскі на беларускай тэрыторыі, а вы там нам школу не даеце, ці наадварот, нейкія пытанні, нейкіх войнаў, канфліктаў. Это краіна падалей, але тым не менш мовы падобныя. І я б сказаў, што людзі тут вельмі падобныя, вельмі спакойныя, добрыя людзі, вельмі часта могуць нагадваць беларусаў. 70 год для чалавека гэта, ну, напэўна, вельмі многа. Можна ли у нейкім сэнсе сказаць так, што калі на большай тэрыторыі вяшчання Радыё Свабоды вось гэтыя дыктатарскія рэжымы дагэтуль не змяніліся, што журналісты і ўвогуле працаўнікі радыёстанцыі працуюць не так, як маглі б? Ну, я думаю, что не. Я думаю, что не. Я думаю, что тут, ведаеце, формула, якую в свой час выказаў Кеннеді, Джон Кеннеді, прэзідэнт ЗША, адносна ввогуле палітыкі, скажем так, замежнага вяшчання, гэта сеяць зерні свабоды ў трышчынах жалезнай заслоны. Вырасце штосьці з гэтых зерняў, не вырасце, ну, як атрымаецца.
Вось. Але сеять трэба, як беларусы гавораць. Паміраць збірайся, а жыта сей. Ну, вот як бы тут такі падыход. Дима, величезны дзякуй табе за гэтую цудоўную экскурсію, якую ты нам правёў. І у меня астатняе пытанне. Ты марыш аб тым, каб беларуская рэдакцыя Радыё Свабоды спыніла сваё існаванне? Я мару про то, як бы Беларусі была дэмакратыя, каб не было патрэбы ў такіх фірмах, як Радыё Свабода, і тады людзі, которые тут працуюць, калі не захочуць, могуць працаваць у Менску. Але як практыка паказвае, гэта не вельмі лёгкі працэс нават у краінах дэмакратычных. Ва ўкраіне дэмакраты, але побач з намі працуюць украінцы з украінскай службы, таму што ёсць яшчэ праблема таксама ў гэтай дзяржавы. Таму так хутка гэта не адбываецца. Але калі Беларусь будзе ў развязе ў НАТО і будуць незалежныя СМІ ў Беларусі, тады патрэбы не будзе ў такім радыё. Вялікі дзякуй. Дзякуй. Такі быў гэты тыдзень, а ўжо на наступным тыя самыя выбары ў каардынацыйную раду. Пачатак у суботу 25 траўня, і яны будуць адбывацца да панядзелку 27 траўня. У сённяшнім эфіры мы паставілі шэраг істотных пытанняў пра бяспеку тых беларусаў, якія будуць галасаваць, пра роўныя магчымасці удзелу для ўсіх, пра надзейнасць сістэмы да галасавання і магчымасці фальсіфікацыяў і маніпуляцыяў. І пытання да выбарчай камісіі каардынацыйнай рады, ці ў такіх умовах выбары маюць права адбыцца. Аднак галоўнае рашэнне прымаюць беларускія выбарнікі. Гэта вы вырашаеце галасаваць ці не? Ці гэта для вас бяспечна? А таксама, калі так, то каму аддаць свой голас? Вы. А таму я ні да чога не заклікаю, бо не магу ўзяць на сябе такой адказнасці. Сергей Падсасонны. Да сустрэчы ў эфіры.